У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, сегодня другой день реколлекции в нашей парафии. Открываемся на Слово Божие, открываемся на ласку Духа Святого. Просим Яго, каб Ён змяняў наше жыццё, каб мы добра падрыхтаваліся да гэтага свята Пасхі. Молимся ў наступных інтэнцыях. Я ахвярую гэтую святую мшу за памерлую Гертруду. Брат Андрей Богданович молится за памерлую Станіславу. Просим об жыцці вечным для іх. Каб наш удзел у гэтай святой Eucharystыі быў годны, перапросім Бога за наши грахи. Споведаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешили думкой, словом, учинком и забыванием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, а Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Всемогутный Боже, святыми сакраментами Ты свет обновляешь, падтрымлівай праз іх касцёл Твой нябеснымі дарамі і ў зямным жыцці не пакідай яго без Тваёй дапамогі. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Вось я ствараю новое небо и новую землю. Минулое больш не будзе ўспамінацца и не прыйдзе на думку. А вы радуйцеся и цешцеся вечна з таго, што я ствару, бо я зраблю Єрусалим радасцю, а яго народ весялосцю. И буду радоваться Иерусалиму и цешиться своим народом. Больш не будзе у ім чутны голос плачу и голос крыку. Больш не будзе там немаўляці, што жыве толькі некалькі дзён, ні старога, які б не дасягнуў паўнаты сваіх дзён. Бо той, хто памрэ ў 100 гадоў, будзе лічыцца юнаком, але грэшнік, які дасягне 100 гадоў, будзе пракляты. І пабудуюць дамы, і населяць іх, пасадзяць вінаграднікі і будуць спажываць іх плён». Гэта Слово Божие. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Узвялічу Цябе, Пане,
bo Ty mnie zbawił i nie dozwolił ворогам моим потешаться з mnie. Panie, Ty wywiał z otchłani duшу мою, Ty uratował życie moje wśród tych, kto si chodzić u mogilu. Uзвеличу Ciebie, Panie, bo Ty mnie zbawił. Śpiewajcie Panu wy ягоны wierные, pamiętajcie про святость ягоную. Бог гнев Его триває мгнення, а ласкавость Его все життя. Увечері приходить плач, а раніця й радость. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ty mnie zbawił. Почуй, Пanie, злитуйся надо мною. Panie, будь мне допомогай. Ty нарекання моє замінив на танець. Panie Boże mój, буду хвалить Тебе вечно. Узвеличу Тебе, Panie, bo Ty mnie zbawił. Chwała Tobie, Słowo Bożeje. Chwała Tobie, Słowo Bożeje. Szukajcie dobra, a nie zła, kab żyli wy. I Pan będzie z wami. Chwała Tobie, Słowo Bożeje. Pan z wami jest duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. У той час Єсус вийшов з Самарії і накіровався у Галілею, бо сам Єсус свідчив, що пророк не має пашани во власній батьківщині. Коли ж прийшли у Галілею, то галілейці прийняли його, убачивши усе, що він зробив у Єрусалимі на свята, бо і вони ходили на свята. Так Єсус знов прийшов у Канну Галілейську, де перемінив воду у віно. У Кафарнаумі був один придворний, у якого хворів син. Почувши, що Єсус прийшов з Юдеї у Галілею, Ён прийшов до його і просив прийти і вилічити його на сина, який помирав. Єсус же сказав йому: «Коли не убачите знаків і цудов, не повірите». Придворний каже йому: «Пане, прийди, покуль не померло дитя моє». Єсус отказав йому: «Іди, син твой живий». Чоловік гетий повірив слову, якое сказав йому Єсус, і пойшов. По дорозі зустріли його слуги ягони і сказали, що син ягони живий. Тоді розпитував їх, об якій годині йому полепшало. Йому сказали: «Учора о 7 годині гарачка покинула його». Тоді батько зрозумів, що гэта была тая самая година, коли Єсус сказав йому: «Живий син твой». І повірив ён сам і увесь дом ягоны. Гэта быў другі цуд, які учинив Єсус
вярнуўшыся з Юдэі ў Галілею. Гэта слова Пана. Наши грехи. Браты і сёстры, бачым сёння Пана Езуса, які прыходзіць да сваіх, да тых сваіх, які яго не прынялі, тым больш там у роднай старане яго адкінулі. Чытаем у Евангелii, што з паводу няверы галілейчыкаў Езус не ўчыніў там цуду. Яшчэ быў такі момант, што Езуса ўвогуле у сваім родным горадзе выкінулі з яго і хацелі яшчэ забіць, скінуць гары. Нявер'е галілейчыкаў, сярод якіх вырос Пан Езус. І ў кантрасце да іх бачым чалавека, вяльможу, прыдворнага караля, які прыходзіць з адным прагненнем. Скорей усяго, гэта быў язычнік, паганін, і бачым гэту сцэну, калі ён мае толькі адно прагненне, і можам яго зразумець. Калі хтосьці ў нашай сям'і, бо здараецца, калі адходзіць ужо ў вечнасць, хварэе цяжка, то нават у нас нараджаецца такое прагненне, каб жыў. Наша малітва, ўсё скіраванае прагненне, каб Пан Бог учыніў цуд у жыцці гэтага чалавека. Я думаю, што многія з нас перажывалі такія хвіліны ў сваім жыцці і кіравалі нашы малітвы да Пана Бога. І тут ёсць такая сітуацыя. Чалавек прыходзіць і просіць, каб толькі мой сын жыў, каб ён выжыў. І толькі прагнець гэтага. І Пан Езус ужывае гэтую гісторыю, сітуацыю, каб паказаць няверу сваіх сабратоў, сярод такіх выраз. Звяртаючыся да прыдворнага, Езус кажа яму, калі не ўбачыце знакаў і цудаў, не паверыце. Звяртаючыся да вяльможы, гаворыць людзям, калі не ўбачыце цуду, не будзеце ў мне верыць, і тады адбываецца эта сітуацыя. Езус гаворыць, ідзі, сын твой здаровы. І чытаем, і паверыў гэты вяльможа слову Пану Езуса. Пайшоў, і а гэтай самай гадзіне сын яго стаў здаровы. Паверыў слову. Ведаеце, што наша вера ў гэтым заключаецца. Пан Бог першы выйшаў да нас, аб'явіўся. Ён – это ініцыятыва Бога, які нам аб'явіўся, што ён ёсць у гісторыі збаўлення. Слово Божие, якое чытаем, і наша вера палягае на тым, што мы адказваем нашай верай на гэтае Божае Слово. Тое, што Бог нам паказвае. Паверыць Слову Пана Бога. У гэтым заключаецца наша вера. Наша вера заключаецца ў тым, што мы ведаем, як так унутры нас, перакананыя ў тым, што Бог ёсць. І які Бог, пазнаём са старонак Святого Пісання, давяраем святым людзям, прарокам, патрыярхам, самому Пану Езусу, які аб'яўляюць нам айца, і пасля апостолы, якія прапаведавалі Езуса і пацвердзілі сваю веру тым, што ў большасці сваёй аддалі сваё жыццё за веру ў Бога, за веру ў Езуса. І мы ідзём гэтым шляхам, нічым не адрозніваемся ад іншых хрысціян. Але яшчэ больш, наша вера – это перакананне, што Бог ёсць. Пазнаём, які Бог ёсць, гэтаму давяраем Слову Божаму, але яшчэ больш. Вера палягае на тым, што ўсё наша жыццё складаем у рукі Пана Богу. Несамавіты такі давер Пану Богу. Давяраемся ў яго рукі, ведаючы, што ён чувае над намі, вядзе нас праз жыццё. І ведаеце, са старонак Святого Пісання вельмі часта вучымся веры, бо ўсё Святое Пісанне – это неяка сведчанне веры ад самага пачатку і да Пана Езуса і апостолаў і іншых сітуацый спаткалі людзей з Панам Богам. Першы такім чалавек, які называем айцом веры, Абрагам. На пачатку Бог звярнуўся да яго як да Абрама. Абрам, выйдзі са сваёй зямлі у тое месца, дзе я табе пакажу. Станеш айцом многіх народаў. Абрам выходзіць, ідзець, і найбольш часта чуем пра Абрагама
што ягоная вера пацвердзілася ў той момант, калі ён складае свайго сына ў ахвяры. Вернасць радыкальная, бярэць сына, вядзець на гару, каб скласці яго ахвяру. Трагічная сітуацыя, але Абрагам ёсць верны да канца. Але падумайце больш, што ўсе гэтыя гады, пакуль ён атрымаў абяцанне сына, Абрам, а пасля пан Бог звярнуўся да яго і сказаў: цяпер ты будзеш Абрахамам, даў сваё тхненне, сваю моц, будзеш айцом многіх народаў. Многія гады ішоў, як Абрам. Абрам азначае айцец Араму. Звалі яго, у яго імені закладзена слова айцец, бацька, які не маюць сына, які не маюць дзяцей. Якая ганьба. Падумайце, што ягоныя блізкія, Сара таксама могла падумаць, каму ён паверыў. Бог яму аб'явіўся, ён паверыў столькі гадоў ідзець і ўжо састарэўся, але ёсць верны пану Богу да канца. Прайшоў амаль усё сваё жыццё, Бог да яго прыходзіць, праз год будзеш мець сына. Сара нават ужо высмеялася і над гэтай сітуацыяй, як буду, і атрымаў абяцанне. Для нас з'яўляецца такім прыкладам веры, трывання пры Божым абяцанні. Наша дарога ёсць падобная. Сёння чуем пра новае неба, пра новую зямлю і пілігрымуем праз гэтую зямлю да валадарства Божага і перажываем розныя сітуацыі, і Абрагам навучыць, каб заўсёды давяраць пану Богу, даверыцца да канца і быць яму верным. Наступная асоба, якая вучыць нас веры, гэта прарок Ілля. Жыў у трагічных часах. Усіх прарокаў пазабівалі, астаўся адзіны прарок Бога. Адзінага Бога — гэта Ілля. Ахаз, кароль, яго жонка Ізабель узвялі культ Бааля, яго жонка была з язычнікаў, з паганаў, і было многа прарокаў Бааля, і астаўся толькі адзін Ілля. З гісторыі святой ведаем, уцікаюць на пустыню, але пан Бог клічыць яго з пустыні і дае яму місію: ідзі і пакажы, што ёсць Бог у Ізраілі. Ідзець, і на гары Кармель адбываецца такая барацьба прарокаў. З аднаго боку Ілля, які застаўся адзін, верны пану Богу, чуюць Божае слова, 450 прарокаў, кароль, ягоная жонка Ізабель, увесь народ, якія глядзяць, і адбываецца складанне ахвяры. І калі пан Бог заберець ахвяру гэту альбо гэту, ад Бааля, альбо адзіны Бог, той Бог праўдзівы, і адбываецца цуд. Людзі ўбачылі, што ёсць Бог, ёсць адзіны, ён аб'явіўся на іх вачах, даканаўся цуд пры складанні ахвяры, і Ілля гаворыць: пазабівайце ўсіх прарокаў Бааля, ачысціце зямлю. Забіваюць, Ізабель, каралева, упадаюць у шал, говорить: забить этого человека, зловить, и Ілля у розпачы уцікаюць у пустыню, хаваецца ў пячоры, і то есть найтрагічны момант ягонага жыцця. Сядзіць, баіцца і ўжо моліцца: Божа, все, забяры мяне, канец, хачу памёрці, у этой сітуацыі не бачу выйсця, заб'юць мяне. І прыходзіць да яго пан Бог. Там бачым віхар, ураган, агонь, але не ў віхры, ні ў гэтым вялікім ветры, ні ў агні пан Бог. І Бог прыходзіць да яго ў лагодным павеве, дакранаецца яго сэрца і перамяняецца яго. Сустрэча з Богам, пацяшэнне прарока Іллі і заданне новае: ідзі і гаворыць, і намасці тых і тых на валадароў у Ізраілі, у Юдзе. Сітуацыя не змянілася. Гэта сітуацыя, рэчаіснасць Іллі. Надалей каралева хацела яго забіць яшчэ больш, але ён, узмоцнены панам Богам, ідзець і спаўняюць сваю місію прарока. І яшчэ больш, прыходзіць да Ахаза і Ізабель і гаворыць ім, што вы яшчэ памрыцё трагічна, яка кара вас спаткаюць трагічная смерць. Прыклад такой адважнай веры Іллі, трагічнай таксама, з многімі цярпеннямі, але вучыць яна нас таксама перажываць цяжкія хвіліны, спакусы, можа нават пераслед і адкінутасць праз людзей, праз нашых блізкіх. Ёсць таксама вельмі прыгожы прыклад веры жанчыны, каралева Эстэра у Персіі. Яна бацькі памёрлі, яе дзядзька выхаваў, быў блізкі караля, але не захацеў аддаць паклон язычаскаму Богу, бо быў верны адзінаму Богу. За гэта
у Персіі хацелі забіць усіх жыдоў. І каралева Эстэр, якая спадабалася каралю, магла ўратаваць гэты народ. І яна моліцца, праслаўляюць Пана Бога. Вялікая яе вера. На старонках Святого Пісання бачым падчас яе малітвы, якую маюць веру і праслаўлення Бога. І яна, вера, дапамагаюць ей рашыць тое, што ісці да караля, і калі кароль яе не прымець, будзе забітая. Ёсць у моцы веры, ёсць асоба, якая гатова злажыць у ахвяры сваё жыццё дзеля жыцця ўсяго народу, ахвяруе сябе для збаўлення, для ўратавання свайго народу, народу выбранага. Ужо на гэтым тыдні будзем перажываць урачыстасць святого Юзафа, і святы Юзаф, сын Якуба, з'яўляецца таксама вялікім прыкладам веры для нас, асаблівым чынам падчас Божага нараджэння разважаем пра ягоную веру, але ёсць яшчэ ў Святым Пісанні іншы Юзаф, сын Якуба. Гэта Юзаф егіпскі, гэта той, каго браты здрадзілі з завісці і прадалі ў Егіпет. Добра, што не забілі, бо адзін толькі разумны брат знайшоўся, які дапамог яму ўратаваць жыццё. Здрадзілі, прадалі ў Егіпет. Гэтага маладога хлопца, 16-17 можа гадоў, меў наймалодшы сын у сям'і, і прадаўшы яго ў Егіпет, ён там на двары Паціфара пачынаюць працаваць, служыць, і быў, відаць, прыгожым хлопцам, мужчынам, што жонка Паціфара улюбілася ў яго і хацела яго звесці, але паглядзіце, што гэты малады чалавек, якую меў веру ў Пана Бога, як давяраў Пану Богу, што, па-першае, там у няволі, праз усё, што прайшоў, праз здраду сваёй сям'і, захаваў веру бацькі, захаваў веру ў адзінага Бога. І па-другое, калі прыйшла хвіліна спакусы, аказаўся верны аж да болю за гэта, што яго жонка Паціфара абвініла і пайшоў у тюрму сядзець. Пан Бог, ведаем далі гісторыю, што дапамог яму, вывеў яго, абдараваў яго дарам распазнання сноў, таксама праз тое, што ўчыніў, стаўся другім па фараоне і аказаўся тым, які ўратаваў сваіх братоў і дом свайго бацькі, Юзаф, сын Якуба. І той Юзаф, сын Якуба, прыбраны бацька Пана Езуса, чалавек веры, чалавек справядлівы. Таксама, гледзячы на веру святога Юзафа, на яго ўчынкі, вучымся быць людзьмі справядлівымі, шчырымі перад Панам Богам, перад людзьмі. І калі чытаем у Евангеліі пра святога Юзафа, то бачым, што пасля кожнай гісторыі ёсць такія словы, што узяў дзіця і яе маці. Дзіця Езуса Хрыста і Марыю прыняў. Юзаф – апякун касцёла. І ён вучыць нас, каб мы тут распазнавалі Езуса, дзіця і ягоную маці, і прымалі Езуса ў сваё жыццё. Бо Езус і Марыя – гэта найбольшы скарб касцёла, гэта дар, які мы атрымалі. Паглядзіце на сваё жыццё. Кожны з нас, якія тут сабраліся цяпер на гэтай Еўхарыстыі, атрымалі дар веры. Падчас святого хросту, можна сказаць, так як насенне, атрымлівае гэты дар. І па-рознаму яно ўзрастаюць у кагосьці. Калі чалавек расцець, таксама расцець і вера, праз жыццё верны. А бываюць так, што нават праз гады гэты дар прарастаюць. У кожнага з нас на 100% было інакш з распазнаннем гэтага дару ў сабе. Але вера – гэта дар. Паглядзіце, нікога не можам змусіць, каб паверыў у Пана Бога, заставіць верыць. Толькі чалавек можа сам адкрыць гэты дар, які носіць у сабе. Наши браты і сёстры, нават у нашых сем'ях не можам крычаць, гаварыць, але чалавек, калі гэты дар не прырасцець, і мы павінны быць удзячныя Пану Богу і з верай прымаем ласку збаўлення, ласку адкуплення. Асаблівым чынам, калі тут прыходзім, мы пакліканыя, каб з верай прымаць Пана Езуса ў сваё жыццё, прымаць Пана Бога. Ведаеце, што калі так падумаць, то нам, можа, сёння ёсць намнога цяжэй, чым святому Юзафу распазнаць дзіця і Марыю, убачыць гэты вялікі дар, гэты скарб тут у касцёле.
паглядзіце, колькі патрэба веры, каб перажыць добра Эўхарыстыю, ўсё тое, што тут адбываецца. І колькі сярод нас, нашых братоў і сясцёр, не бачаць гэтай вартасці, гэтага скарбу Езуса прысутнага ў Эўхарыстыі, колькі ёсць людзей, якія, маючы гэты дар ласкі, сакрамент споведзі, касцёл, айцоў, не карыстаюцца з гэтага дару, нават часамі прыходзяць у касцёл, ёсць кожную нядзелю на імшы, але не ўдзельнічаюць у паўнаце ў гэтым сакраменце. Прыходзяць, моляцца і адыходзяць. Браты і сёстры, з верай перажываць святыя сакраменты, з верай прымаць Езуса ў сваё жыццё. Калісьці, калі яшчэ быў клерыкам, прыязджаў на практыкі ў Шуміліна, гэта на Віцебшчыне, і ў урачыстасць Пятра і Паўла у Шуміліна пасля імшы выйшлі з пробашчам перад касцёл, людзі сабраліся, было цёпла, і каля касцёла стаіць ужо бабулька, вельмі у пажылым веку, якая паглядзеў, схвараваная, не ведаю, як эта хвароба называецца, але выкручваюць усе косці. Аказалася, што жывець 8 кіламетраў ад касцёла ў вёсцы. Ёсць адзінай веруючай асобай, якая прыходзіць на Эўхарыстыю, якая спавядаецца, прымаюць Пана Езуса, і гаворыць так, што мае дзеці, сын забараняюць мне хадзіць у касцёл, бо гаворыць: мама, ты, як пойдзеш у гэты касцёл, дзесьці будзеш ісці, бо каб дайсці да дарогі, трэба было ісці 10 кіламетра 1,5, там затрымлівала на аўтастопам, даязджала да касцёла і таксама назад. І гаворыць, і сын забараняецца, і говорить, бо памрэш дзесьці там па дарозе ў канаве. А яна говорить, а я так адказваю свайму сыну, што говорить: даражэнькі, для мяне будзе найбольшым шчасцем, калі я адыду з этой зямлі, ідучы на сустрэчу з Панам у Эўхарыстыі. Вельмі вялікая вера, і колькі такіх людзей ёсць сярод нас нават, такіх патрыярхаў веры. Самі з'яўляемся сведкам там у Мінску, нашай парафіі ў Зялёным Лугу. Яшчэ ёсць такія людзі, якім ужо амаль што па 100 гадоў, якія прымаюць Пана Езуса, прыходзім да іх, прыносім найсвяцейшы сакрамент, заўсёды падбудоўваюць мяне ў веры. Таму што калі пазнаеш гісторыю чалавека, перажылі цяжкасці, пераслед яшчэ перадваенны, калі бацькоў пазабіралі з дому, тату, маму вывезлі дзесьці зніклі, а яны пражылі ўсё жыццё з верай. Часамі і касцёла не было, святара не было, з ружанцам у руцэ, і сёння цэлы месяц чакаюць, каб у першую пятніцу сустрэцца з Панам Езусам, каб скарыстацца сакраменту споведзі, прыняць Езуса ў сваё жыццё, бо распазналі гэты вялікі дар, які ёсць. Браты і сёстры, і мы пакліканыя жыць верай у Сына Божага, прымаць дар ягонай любові, дар ягонага адкуплення, дар ягонага прабачэння, перажываючы сакрамент споведзі з вялікай верай, з верай у тое, што там у канфесіянале Пан Бог абтуляецца мяне, прыжымаюць да свайго сэрца, прабачаюць мне мае грахі. Езус бярэць, падымаюць мяне за руку і гаворыць: ідзі, давяраю табе, ідзі, перажывай усе сітуацыі свайго жыцця з глыбокай верай. Вера, перажывання нашага жыцця з верай, такое радыкальнае, вядзе заўсёды нас да навяртання, бо кожны з нас мае з чаго навяртацца нават кожнага дня. Вера надаецца нам кірунак нашага жыцця, бачым цэль, так як сёння чуем прарока Ісаі: новае неба і новая зямля. Таму жадаю, браты і сёстры, і сабе, і вам, каб ісці праз гэтае жыццё, праз пілігрымку гэтага жыцця, кіруючы свае крокі толькі да Божага валадарства, толькі да Бога, які нас любіць, нам прабачаіць, нам благаслаўляіць. Амен. Да Бога, які праз прыйсце ў свет Яго адзінароднага Сына
Жадая обновить нас и наших ближних, узнесем с верою наши просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён сведчыў аб новым жыцці, якое распачаў у ім Бог Збаўца. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто рыхтуецца да прыняцця сакраменту хросту, каб сустрэча з Христом напоўніла іх сэрцы Божай любоўю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто не верыць у Езуса Хрыста, каб яны прынялі заклік да навяртання і паверылі ў Евангелле. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх, хто ўдзельнічае ў велікапостных рэкалекцыях, каб яны паядналіся з Богам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб жыцці вечным для Гердруды ў 5-ю гадавіну смерці, Станіслава ў 1-ю гадавіну смерці, а таксама Гелены. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб ніякія жыццёвыя выпрабаванні не знішчылі нашай веры ў Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас. Божа, Ты праз кроў Твайго Сына, пралітую на крыжы, здабыў для нас сябе. Выслухай малітвы, якія мы да Цябе ўзносім, і ўчыні, каб мы, адноўленыя эмоцыі Тваёй ласкі, верна служылі Табе, праз Хрыста, Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Милосердный Боже, няхай плённай будзе для нас ахвяра, якую Табе складаем, каб мы, ачышчаныя ад старых грахоўных схільнасцяў, былі адноўленыя ласкай жыцця вечнага. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вами. У гору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва. Слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз цялесны пост утаймоўваеш нашыя заганы. Узвышаеш душу, даеш цноты і ўзнагароду праз Хрыста Пана нашага. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы давучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутний,
Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ў шэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто у ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста, нашага Пана, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа,
с Христом и у Христе, Табе, Божа Ойче Всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокою дни наши, дапоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от греху и захаваны от усялякага неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прысця збаўцы нашага Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варт, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слово. Дух мой удыхнул нутро ваше, и зраблю, что вы будете ходить у законе моим, и будете заховывать постановы мои и выконывать их.
живу любою жить, каштони скарб заховать, у серцях ніби в чаші з крохой глини, пустыя руки маю пред тобою, слабым бессмертно бачиш мяне, Єсу, калі я падаю на кожным кроку, на допомогу мне приходиш, Пане, своёю лаской стала наделяешь, живу любою, живу любою. Молимся. Просим Тебе, Пане, каб прынятый сакрамент оживіў і аднавіў нас, і асвяціўшы давёў нас да жыцця вечнага, праз Хрыста, Пана нашага. Заўтра апошні дзень рэкалекцыі, захочу ўсіх вас удзельнічаць. У іх таксама запрашайце, можа, тых, хто зараз неяк загубіўся, можа, па нейкіх прычынах не мог прыняць удзел у гэтых рэкалекцыях. Ужо засталося мала часу да святаў, таксама нагадваю пра споведь. Я думаю, тыя, што сёння прыйшлі трошку раней, ужо ў палову, паспавядаліся, напэўна, паспелі. Але яшчэ пасля імшы, там пару чалавек заставалася, мы выйдзем да спавядаем. Не адкладвайце споведь на апошнюю гадзіну, можна будзе і не паспець. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Схіліце галовы на благаслаўленне. Пане наш Божа, дай Твайму народу аднавіцца душою і целам, каб тыя, каму Ты не адмаўляеш у тым, што патрэбна для цела, з Тваёй дапамогай маглі развівацца духоўна. Праз Хрыста, Пана нашага. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокоя Христа. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні супроть спокусам. Будь нам обороной.